Асаблівая увага надаецца і захаванню гістарычнай праўды. Адсюль і тэматычнае пытанне да памочніка прэзідэнта Российской Федерации. Сейчас в России, в Беларуси ведется большая работа по сохранению исторической памяти. У нас сейчас в Беларуси на законодательном уровне закреплены на уровне конституционном необходимость сохранения исторической памяти и обязанность каждого гражданина. И прежде всего в Великой Отечественной войне, это вне всякого сомнения. Вот как вы полагаете, какие еще фрагменты нашей истории, совместной истории, вот на них необходимо обратить внимание для целостного понимания развития наших государств, нашего большого Отечества? Спадчына Беларусі і Расіі багатая і разнапланавая. Як адзначыў Владимир Мядзінскі, нашы гісторыкі знаходзяцца ў пастаянным кантакце. Памочнік прэзідэнта Расіі адзначыў важнасць сінхроннай працы ў напісанні падручнікаў па гісторыі для дзвюх краін. Паводле яго слоў, у шэрагу краін СНД прыходзіць да разумення таго, што падручнікі павінны садзейнічаць збліжэнню людзей, а як вынік новыя ступені ўзаемадзеяння. Напрыканцы сустрэчы са студэнтамі і выкладчыкамі гомельскіх універсітэтаў Владимир Мядзінскі заклікаў іх любіць гісторыю, захоўваць сваю зямлю і памятаць пра вялікі подзвіг продкаў.